Старшыня следчага камітэта Рэспублікі Беларусь Іван Наскевіч сёння наведаў Гумсельмаш. Падчас рабочай паездкі ён правёў прыём грамадзян па асабістых пытаннях, азнаёміўся з работай прадпрыемства, таксама пагутарыў з калектывам. Іван Наскевіч назіраў за падзеямі, якія адбываліся на прадпрыемстве ў жніўні мінулага года. Ён шчыра падзякаваў работнікам Гумсельмаша за трываласць ва ўмовах нестабільнага ўнутрыпалітычнага становішча. Для візіту ў Гомель ёсць яшчэ адна нагода. Рэгіянальнае ўправленне следчага камітэта па выніках 2020 года прызнана лепшым падраздзяленнем ў краіне. Ўправленне следственнага камітэта па Гомельскай области завершило 2020 год на первом месте. Это лучшее подразделение в стране. Они заслуженно победили, за что мной были руководители управления в качестве поощрения вручены ключи от нового автомобиля «Geely Atlas» для следственного управления. Я надеюсь, что и в этом году следователи Гомельщины будут в числе лучших в стране, потому что здесь собрался очень серьезный, боеспособный коллектив. Больш падрабязны сюжэт аб візіце Івана Наскевіча на завод «Гомсельмаш» глядзіце ў наступных выпусках навінаў.